Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 10 жніўня. Сёння мы агучым, колькі спектакляў маюць рэальны шанец атрымаць нацыянальную тэатральную прэмію. Прагуляемся па Асгарда і першай касмічнай дзяржаве. Раскажам пра цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і даведаемся пра адметнасці прэм'ернай пастаноўкі «Генезіс» або паходжанне відаў пластычнага тэатра «Інжэст». Пачнём з тэатральнай навіны. Сталі вядомыя фіналісты рэспубліканскага конкурсу тэатральнага мастацтва «Нацыянальная тэатральная прэмія 2018 года». У першым этапе конкурсу прынялі ўдзел дзяржаўныя тэатры рэспубліканскага і мясцовага падпарадкавання з Мінска і ўсіх абласцей Беларусі, а таксама тэатры арганізацыі культуры прыватнай формы ўласнасці. Журы трэба вызначыць лаўрэатаў прэміі ў 21 намінацыі. За права называцца лепшымі спаборнічаюць 49 спектакляў. Пераможцаў назавуць у снежні на ўрачыстай цырымоніі. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Інфармацыю можна захоўваць не на флэшцы, а на чэрапе здабытага звера. Самы лепшы нож у гаспадарцы скляпаны з іголак. Упэўніцца, ва ўсім гэтым можна на выставе традыцыйнага мастацтва паўночных народаў Камчаткі з прыватнай калекцыі Людмілы Каюравай і яе мужа Александра Суворова «Амато. Добры дзень, Каракія», якая працуе ў музеі беларускага народнага мастацтва ў Раўвіча. На выставе прадстаўлены вырабы з косці, маржовага ікла і дрэва, выкананыя ў традыцыйнай паўночнай манеры, а таксама бытавыя і рытуальныя рэчы. В экспазіцыі ёсць парныя фігуркі птушак. Вось, напрыклад, крумкач. Ён лічыцца прабацькам усіх паўночных народаў. Это вот Кутх, а это Меты. Это жена Кутха. Это как Адам Корякский и Ева. Вот от них пошел весь северный народ. Жыццё карака ад нараджэння да смерці было звязана са шматлікімі рытуаламі і абрадамі. На гэтым чэрапе мядзведзя адлюстравана ўсё жыццё каракскага паляўнічага, яго маёмасць і здабыча. Уберагчы вочы ад яркага паўночнага сонца дапамагалі акуляры, якія выраблялі з кавалка дрэва, дзе праразалі шчылінкі. У экспазіцыі прадстаўлены мужчынскія і жаночыя касцюмы. Зімовая вопратка падвойная, ніжняя футрам да цела, верхняя футрам наверх. Ёсць у калекцыі унікальныя ножы мужчынскі і жаночы. Усе рэчы упрыгожаны, кожны малюнак, кожная подвеска маюць свое значение. Основная смысловая нагрузка, как они считают представители местной коренной национальности, чем больше на одежде вот этих подвесок, тем более защищенным является сам человек. Вот эти вот все подвески, когда человек идет или танцует, они раскачиваются и они отгоняют злых духов. Важная частка духовной культуры караков – хореографичное мастацтво, песни и музыка. На бубне играют все. При каждом случае. Скорбят ли, радуются ли, добыли, не добыли, поели, не поели. Но бубен отгоняет злых духов. Людміла Каюрова добра ведае культуру і гісторыю каракаў, бо нарадзілася і доўгі час жыла разам з мужам у тых мясцінах. Разам жа яны пачалі збіраць сваю калекцыю, у якой зараз больш за 200 карцін і столькі ж прадметаў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Белтэлерадыёкампанія прыступіла да здымак візітовак фіналістаў нацыянальнага адборачнага тура дзіцячага міжнароднага конкурсу песні «Еўрабачанне 2018». Усе юныя вакалісты і калектывы, якія прэтэндуюць на перамогу, здымуцца ў 40-секундных відэароліках, якія будуць апярэджваць выступленне юных артыстаў падчас фінальнага шоу. Фінал нацыянальнага адбору пройдзе ў форме гала-канцэрта 31 жніўня ў прамым эфіры на тэлеканалах «Беларусь-1» і «Беларусь-24», а таксама будзе трансліравацца онлайн на афіцыйным сайце медыахолдынга. У эфіры «Беларусь-3» таксама з'явяцца ўсе фіналісты. Сачыце за выпускамі навіны культуры і пазнавайце, як удзельнікі рыхтуюцца да фіналу. У сядзібна-паркавым комплексе «Парк гісторыі Сула» 18-19 жніўня пройдзе 3-й фестываль ранняга сярэднявечча «Шлях вікінгаў». У праграме запланаваны ваенныя спаборніцтвы і паядынкі сярэднявечных лучнікаў, шматлікія майстар-класы па ганчарстве, кавальстве і зброевай справе, апрацоўцы камянёў і многае іншае.
Да таго ж публіку чакаюць выступленні музыкантаў, танцавальныя майстар-класы, танцы гульні і вялікая колькасць сюрпрызаў і незвычайных забаў. 19 жніўня аматараў народнай музыкі, дэкаратыўна-прыкладной творчасці, легенд і падарожжаў чакае ў аграгарадку Крэва раённае свята пад знакам лялівы і фестываль кірмаш кераміка Крэва. Пачнецца мерапрыемства тэатралізаванай пастаноўкай пра легенды крэўскага замка. Арганізатары свята адновяць эпоху тых старажытных гадоў, раскажуць, як умацоўвалі сярэднявечныя замкі ад набегаў рыцараў крыжакоў або мечаносцаў, а таксама правядуць паказальныя рыцарскія баі. На фестывалі кірмашы кераміка Крэва можна будзе пазнаёміцца з керамістамі розных рэгіёнаў Беларусі, паўдзельнічаць у майстар-класах, а таксама даведацца пра гісторыю ганчарства. Пра традыцыйную рэгіянальную кухню аграгарадка Адэльск, што ў 2016 годзе ўвайшла ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей, заўтра раскажа чарговы выпуск праекта «Жывая культура». Гэтым разам творчая каманда адправіцца ў Гродзенскую вобласць, каб занатаваць усе адметнасці тутэйшага аб'екта нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Праект «Жывая культура» глядзіце заўтра ў 10 гадзін раніцы на Беларусь-3. У Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь адкрылася персанальная выстава мастака Эдуарда Мацюшонка «Радзіма рэканструкцыя», прымеркаваная да года малой радзімы. У экспазіцыі работы рэканструкцыі з партрэтамі, гербамі і будынкамі. У іх мастак глыбока раскрывае сутнасць паняцця радзімы, ад свайго роднага дома, дзе нарадзіўся і вырас, да спадчыны краіны. Асобна прадстаўлены работы, прысвечаныя гісторыі Вілейшчыны. Выстава працуе да 30 жніўня. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Аб стварэнні першай касмічнай дзяржавы Асгарды расійска-азербайджанскі навуковец, бізнесмен і філантроп Ігар Ашурбейлі абвясціў у кастрычніку 2016 года. Праз год Асгардыя запусціла свой першы спадарожнік. Чым сёння жыве непрызнаная пакуль дзяржава, даведаемся з наступнага сюжэту. Нядаўна ў касмічным каралеўстве Асгардыя адбылася інаўгурацыя першага кіраўніка дзяржавы. Цырымонія прайшла ў аўстрыйскім Хофбургу. Прысягу прынёс заснавальнік праекта Ігар Ашурбейлі. Паводле яго задумы, ў хуткім часе ў адкрытым космасе на арбіце Зямлі павінна з'явіцца калонія. Яе збіраюцца абвясціць асобнай незалежнай дзяржавай, на пасаду кіраўніка якой Ашурбейлі абралі яшчэ ў студзені мінулага года. Цяпер ён абяцае сфарміраваць урад. В течение 3 месяцев будет сформировано правительство, в том числе Министерство иностранных дел. Именно оно будет заниматься восстановлением дипломатических отношений с государством земли. Многія ставяцца да праекту скептычна, бо каб стварыць касмічную калонію, патрэбныя казачныя грошы. Да прыкладу, запуск МКС абышоўся ў $100 мільярдаў, а кожны палёт да станцыі каштуе 40 мільёнаў. Аднак на сённяшні дзень у пакуль непрызнанай дзяржаве зарэгістравалася ўжо сотні тысяч будучых грамадзян. Ёсць і парламент. Таксама плануецца далучыцца да ААН, ствараць калоніі на месяцы і даследаваць глыбокі космас. У вёсцы Высокая Бярозаўскага раёна заўтра пройдзе экалагічны фестываль «Спораўскія сенакосы» 2018. Цэнтральнай падзеяй свята па традыцыі стане нацыянальны чэмпіянат па ручной касьбе, які адбудзецца ў заказніку ўжо ў 12-ы раз. Пасля спаборніцтва ў касцоў на арэну Спораўскага балота выйдуць аматары футбола. Да таго ж удзельнікаў і гасцей фэсту чакаюць майстар-класы па кулінарыі, дэгустацыя страў нацыянальнай беларускай кухні, катанне на конях, гульнявыя атракцыёны і канцэрт Сашы Нэма. У Мінску на выхадных адбудзецца фестываль славянскай кухні «Панскі базар». Госці змогуць акунуцца ў атмасферу нацыянальнага свята ежы, прыняць удзел у майстар-класах, сплесці лапці з лазы і нават знайсці іголку ў стозе сена. Упершыню на пляцоўцы фестывалю збяруцца нацыянальныя стравы ўсіх славянскіх народаў: калдуны, клёцкі, галубцы, дранікі, боршч, бліны, варэнікі, запечаныя яблыкі і многае іншае. На галоўнай сцэне панскага базару выступяць выканаўцы этнічнай музыкі: Стары Ольса, Палац і Зніч. Таксама ў праграме рыцарскія турніры, спаборніцтвы лучнікаў, майстар-класы па сярэднявечных танцах, гістарычныя квесты і конкурсы. У чарговым выпуску праграмы «Навукаманія» сумесным праекце Белтэлерадыёкампаніі Акадэміі навук Беларусі гаворка пойдзе пра службу, якая робіць наша жыццё камфортней – жыллёва-камунальную гаспадарку.
Выдаткаў мінімум, эфект максімальны. Як беларускія навукоўцы прапаноўваюць удасканаліць сістэму цеплазабеспячэння? І што значыць жыроўкі з інтэлектам? Адказы на гэта і іншыя пытанні шукайце заўтра ў праграме «Навукаманія» ў 12:35 на Беларусь-3. Выстава «Мінны канцэрт для акупантаў», прысвечаная 75-годдзю пачатка рэйкавай вайны, адкрылася ў Нацыянальным архіве Беларусі. Наведвальнікам прапануецца прасачыць храналогію баявых дзеянняў па запісах у дзённіках партызанскіх атрадаў і брыгад, убачыць муляжы выбухоўкі і мін, якія выкарыстоўваліся непасрэдна ў рэйкавай вайне, баявыя лісткі, газеты з малюнкамі партызан і нават амерыканскі палявы пераносны тэлефон з калекцыі музея гісторыі беларускай чыгункі. Выстава працуе да 7 верасня. Чарговы выпуск аўтарскай праграмы рэжысёра, сцэнарыста і пісьменніка Владзіміра Арлова «Люблю і памятаю» прысвечаны творчасці народнага артыста Беларусі і СССР Владзіміра Корж-Сабліна. Акцёр і рэжысёр, заснавальнік беларускага кіно. Доўгія гады ён працаваў на Беларусьфільме, здымаў драмы, камедыі і біяграфічныя фільмы. «Люблю і памятаю» памяці Владзіміра Корж-Сабліна глядзіце заўтра ў 13 гадзін. Адразу па заканчэнні ў 13:40 на Беларусь-3 лірычная кінааповесць «Маё каханне» 1940 года, якая прынесла рэжысёру вядомасць. У выставачнай зале Магілёўскага мастацкага музея імя Паўла Масленікава пасяліліся казачныя персанажы, міфалагічныя сімвалы і фантастычныя істоты розных народаў свету. Там працягваецца выстава роставых лялек «Свет фантастыкі». Памеры прадстаўленых фігур уражваюць. Некаторыя з іх дасягаюць 3 метраў у вышыню і 4 метраў у шырыню. Наведаць выставу можна да 19 жніўня. І яшчэ, на пачатку верасня пластычны тэатр «Інжэст», вядомы ў тым ліку сваімі эксперыментамі са сцэнічнай прасторай, прадставіць у новай арт-прасторы былога цэха сваю новую працу. Пра адметнасці пастаноўкі, а таксама яе ўдзельнікаў у нашай наступнай размове. Вячеслав, здравствуйте. Здравствуйте. Генезис или происхождение видов вы уже назвали спектаклем «Приключением». В итоге препятствия преодолены? Театральные люди, они достаточно суеверные, поэтому не говори гоп. Но, тем не менее, мне кажется, дело с мертвой точки сдвинулось, и мы теперь галопируем к финалу. Это давняя наша тема. Мы уже, наверное, с 2000 года делаем спектакли и в закрытых помещениях, и на открытом воздухе, которые в буквальном смысле зависят и питаются необычным пространством. Мне всегда хочется поменять отношение зрителя и актера к месту, где он играет, снять налет обыденности нормального спектакля, когда одни сидят, другие там что-то танцуют. Кроме того, необычное пространство является импульсом для драматургии. Каждый раз цепляемся за какую-то вещь, за какую-то деталь, начинаем конфликтовать с ними посредством тел актеров. И вот из этого вырастает такая особая драматургия. Я когда-то назвал ее пространственной драматургией. В мире больше устоялся термин site-specific performance. Творение, производство, результат. В итоге о чем спектакль? Мы играем разными темами и смыслами, потому что есть завод? Это производство. Что такое генезис? Это тоже производство. Производство на разных уровнях. То ли люди творят какие-то объекты, вещи, то ли они творят целый мир. Дальше начинаются вопросы. Зачем это нужно? Творить вещи или творить мир? Получается или это не получается? Какие результаты? То ли мы делаем, что ожидаем, или получаем ли мы тот результат, на который рассчитываем, или как всегда все наоборот. На уровне фабрики, на уровне семьи, на уровне космоса. Неужели возможно раскрыть всю заданную глубину исключительно средствами пластики? Как раз-таки слова в данном случае они мешают во многом, да, потому что действие, оно проще, оно ближе к каким-то простым нашим смыслам. Если человеку просто тяжело тащить на цепи кран-балку, то это просто тяжело. И это и есть простой конфликт. Тело, пространство, тело, вещи. На таком языке мы разговариваем. Да, тут не обязательно что-то расшифровывать и говорить. Постановки «Инжеста» по-прежнему остаются уникальными для Минска.
Для Инжеста это продолжение темы вот работы необычными пространствами. А в Минске такое увидеть это можно будет только в ОК-16 посредством пластического театра Инжест. Когда все необычные или обычные объекты станут героями спектакля. Вячеслав, спасибо и до творческой встречи в заводском цеху. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.